Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Працягнем мы гэтае абмеркаванне вельмі надзённых, актуальных навінаў і падзеяў, асабліва звязаных з беларуска-польскай, польска-беларускай камунікацыяй і адносінамі, з палітычным аглядальнікам польскага выдання «Дзеннік газета Правна» Міхалам Патоцкім. Вітаю, Міхал. Добрый день. Міхал, ну вось акурат такі і сёння раніцай прыйшла навіна пра тое, ну як навіна, выступаў у, я так разумею, в эфіры радыёстанцыі РМФ-24 міністр замежных спраў Польшчы Радаслаў Сікорскі, дзе ў чарговы раз узнялася пытанне магчымага закрыцця межаў для грузаперавозак, вызвалення Анджэя Пачобута і гэтак далей. Таму давай падзелім гэтае ўсё на некалькі такіх блокаў, і першы блок наконт закрыцця мяжы. Наколькі гэта верагодна і рэальна, на твой погляд? Гэта рэальна. Гэта рэальна, асабліва пасля таго, як пасля смерці польскага салдата, якога ў траўні забіў адзін з так званых мігрантаў на мяжы з Беларусю, ну, Польшча змяніла сваю рыторыку і змяніла сваю палітыку, таму што да таго яны разлічвалі на тое, што ну, мы можем неяк там дамовіцца з беларусамі, з беларускім рэжымам, ну, хаця бы па некалькіх там пунктах. А пасля смерці, па-першае, атмасфера ў Польшчы змянілася, а па-другое, яны зразумелі ў канцы канцоў, што не будзе ніякага паразумення з Беларусю, такога ціхага ці нефармальнага, што гэта не працуе. А калі гэта не працуе, то трэба зрабіць так, каб гэта спрацавала. І пасля таго пачаліся, па-першае, Сікорскі, міністр замежных спраў, і яго калегі пачалі вельмі рэгулярна, што можа не штодзённа, але практычна вельмі часта казаць пра тое, што ў нас гэта рашэнне практычна гатова, пра закрыццё мяжы, пра закрыццё транзіту перадусім, і што ў нас ёсць 3 умовы, так, каб гэтага не зрабіць. Па-першае, спыніць крызіс на мяжы, па-другое, выдаць нам таго, хто забіў нашага салдата, а па-трэцяе, вызваліць Анджэя Пачобута. І гэта рыторыка. А палітычныя крокі канкрэтныя, гэта было, па-першае, візіт прэзідэнта Анджэя Дуды ў Кітаі, дзе ён прабаваў дабіцца дыпламатычнай інтэрвенцыі Кітая. Яны там казалі кітайцам, што глядзіце, мы не хочам спыняць гандаль з вамі чыгункай, але гэта залежыць ад таго, што мы мусім пачувацца ў бяспецы. А гэтага не будзе, калі не спыніцца крызіс на мяжы. Гэта крок дыпламатычны. І нашыя дыпламаты кажуць пра тое, што Кітай адрэагаваў, што зразумеў нашу пазіцыю. Праўда, Рыжанкоў сказаў у АНТ нядаўна, што наадварот, кітайцы зразумелі нашу пазіцыю, ну, але гэта цяжка сказаць, як гэта была сапраўды. Ну, гэта быў крок палітычны першы. Другі палітычны крок быў такі, што мы пачалі кантраляваць, больш актыўна кантраляваць тое, што прыходзіць да нас з Беларусі на цягніках і на машынамі. Ну і чакаем, ці будзе нейкая рэакцыя. Здаецца, што такая рэакцыя ёсць пакуль у рыторыцы, таму што беларускі бок, рэжымны бок пачаў казаць больш пра нейкую там адлігу, нават Рыжанкоў успомніў свае польскія корні, успомніў, што ён вельмі добра разумее, што тут Польшча бароніць свае інтарэсы, хаця да таго беларуская прапаганда казала, што тут некія польскія інтарэсы, а Польшча проста выконвае задання, якія там нам Брюсселя, Вашынгтон ці іншыя там англасаксы перадусім. А цяпер Рыжанкоў адкрыў, што не, тут Польшча, у яе ёсць свае інтарэсы, ён вельмі добра разумее, чаму мы робім тое, што мы робім. Ну, гэта пакуль на рыторыцы. І праўда, тут яшчэ наш МУС кажа пра тое, што
неяк зменшылася ўсё ж такі ціск на мяжы ўсё ж такі неяк зменшыўся і гэта на статыстыцы мы гэта бачым. Пытанне, канешне, наколькі гэта будзе пастаянна, наколькі гэта просто нейкі там перарыв ці паўза, паглядзім. Але ну так, гэта змянілася, і тое, што мы напамінаем практычна кожнага тыдня, што гэта рашэнне пра закрыццё мяжы, яно гатовае і яно чакае прымянення, гэта таксама сігнал да афіцыйнага Менску, каб нешта зрабіў хаця бы з гэтых 3 умоў, пра якія кажуць нашы чыноўнікі. Михаил, але колькі можна вот так вот паўтараць толькі пра тое, што мы гатовы, калі што у нас усё падрыхтавана, і вот колькі гэта можа цягнуцца? Ну, чым больш будзе цягнуцца, тым меншая будзе сіла гэтага такіх слоў, так? Таму што ну я разумею, як таму што можа быць ёсць нейкія такія абмеркаванні там ці даходзяць нейкія інсайды, што выстаўлены нейкія даты, межы, што вот калі да гэтай даты не будзе знята, тады ўжо нейкія будуць канкрэтныя рашэнні. Не гатовы сказаць. Я пра ніякія даты не чуў ад польскіх дыпламатаў ці ад людзей, з якімі я пра гэта размаўляў. Ніякіх дат я не ведаю пра ніякія даты. Ось так магу сказаць. Ну лагічна, яно ж павінна быць нейкая, выстаўляцца нейкія. Лагічна, што трэба было б сказаць, што не ведаю там да канца месяца ці не знаю, не ведаю, тыдня ці года, магчыма, ну не ведаю. Ну я пра такія даты не гатовы казаць. Праўда тое, што такое рашэнне яно планавалася, мы ведаем яшчэ з 23 года, калі пачалася гісторыя з вагнераўцамі ў Беларусі. Так, тады мы каардынавалі гэты крок з літоўцамі і Латвіяй. Ну, але пакуль расіяне знялі праблему праз убіццё Прыгожына, то і гэта як бы было ўжо не актуальна. Потым была ўжо выбарчая кампанія, ўжо было не да таго. І цяпер, ну, я так разумею, што новыя ўлады проста знайшлі гэты гатовы план, які ў 23 году яшчэ папереднікамі быў, ну, яны яго гатовілі, і мы да яго вярнуліся. Тут вельмі добрае пытанне сапраўды, а колькі можна казаць не без як бы дзеяння. Ну, паглядзім, колькі можна. Ну да, таму што вот з гэтай нагоды просто прыгадваюцца, як Путін пастаянна палохае прымяненнем ядзернай зброі. І калі спачатку ён напалохаў, то потым, ну, как бы, 3 раз, калі сказаў, то насцярожыў, а калі сказаў, это ўжо 10 раз, так ужо такое ну, ён там сабе гаворыць, хай сабе гаворыць. Ну, так і будзе, калі не будзе крокаў, калі не будзе іншых крокаў, то так і будзе, то гэта не будзе, як бы сіла будзе падаць гэтых слоў сікорскага. Ну, так як я сказаў, паглядзім. Тым больш, што як бы з другога боку беларускі бок таксама робіць нейкія крокі ў іншых накірунках. Так? З Украіны забралі армію з украінскай мяжы. Ну, там яны кажуць, што гэта украінцы першымі як бы забралі сваіх салдатаў з беларускай мяжы. Я ў гэта не вельмі як бы давяраю такім словам. Дарэчы, ты, наколькі я памятаю, акурат у гэтыя часы ва ўкраіне не знаходзіўся, да? Праўда, не на беларускай мяжы, там да. Але ж, ну, как бы, якія настроі, што казалі ва ўкраіне вот з гэтай нагоды? Ну, ты ж з палітыкамі сустракаўся. І таксама сустракаўся з аднім з вайскоўцаў, якія сочаць вельмі актыўна за тым, што адбываецца ў Беларусі, якія ведаюць, што там адбываецца ў Беларусі, якія аналізуюць гэтыя беларуска-украінскія зносіны. І яны казалі, што у нас з беларусамі, магчыма, фармальнай дамоўленасці няма, але ёсць такая нефармальная дамоўленасць, што мы ўсё ж такі стараемся не уваходзіць сябе ўзаемна ў дарогу, так? І я так разумею, што усе цяпер чакаюць таго, што будзе пасля выбараў у Штатах, усе чакаюць, што будуць нейкія перамовы, і Лукашенко таксама гатуецца. Магчыма, гатуе з Лукашенко, магчыма, гэта Масква гатуе Лукашенко, каб запрапанаваць Захаду, а давайце тут на плашчатку да Менска вернёмся,
Праўда, не таму, каб захад гэта спрыняў, а для таго, каб не так дрэнна выглядалі іншыя прапановы тыпу там угоршчыны ці Кітаю, Турэччыны і так далей, так і гэтак далей. Таму я думаю, што гэта не выпадкова цяпер гэта адбываецца, што Беларусь крыху як бы праходзіць нейкая дээскалацыя, рыторычная дээскалацыя беларускага рэжыму. Але ну можна там как бы выцерці руки ад крыві аб штаны, зрабіць усмешку на твары і сказаць: ну мы ж тут вот такія добрыя, наце вам безвіз, вот мы тут войскі адвядзем, і з палякамі мы гатовыя сесці там за стол перамоваў. У Ружанкова нават бабуля полька была. Але у гэты ж час прысуд смяротны нямецкаму грамадзяніну Рыку Крыгеру. У гэты час і працягваюцца рэпрэсіі, і пастаянна чуваць пра новых і затрыманых, і асуджаных, і прызнаных палітвязнямі, праваабаронцамі. Ну, конечно. Ну, гэта так і выглядае, але гэта заўсёды так і было, што вось вам безвіз, прыязджайце да нас, а калі што, то тут ёсць... У нас там месцы ў турме у нас месцы ў турме ўжо ёсць, і ёсць прэцэдэнт першы Ріко Крюгер, нямецкі грамадзянін, які згодна з тым, што кажуць прапагандысты беларускія, правда, гэта не так было, але з таго, што яны кажуць, ён прыехаў як турыст да Беларусі, так? Тобто, я так разумею, што калі як турыст, то заехаў з боку Польшчы або Літвы, так? Таму што праз Украіну няма такой магчымасці, а праз Расею, ну калі ён служыў у полку Каліноўскага, як кажуць прапагандысты, то таксама гэта нерэальна было, так? Значыць, у вас безвіз, але тут у нас ёсць і прысуды. Ну, але гэта, ну так гэта і было. Я так разумею, што гэтага немца гатуюць да таго, каб яго памяняць на нейкіх там цікавых людзей, якія сядзяць на захадзе. Ну, тут ёсць гэты расійскі афіцэр, які у Берліне ў 19 годзе забіў грузінскага, ну, чачэнца з грузінскім пашпартам, так? Я гэта, ну, так гэта разумею, што не выпадкова акурат нямец. Я вярнуся да словаў міністра Сікорскага. Калі ён казаў пра верагоднасць, ну, магчымасць закрыцця мяжы, ён сказаў такую фразу, я цытую: гэта наша суверэннае права. Але тое, што скажуць з Берліна, там з Парыжа, Варшаву не цікавіць у гэтым, таму што ёсць суверэннае права, ёсць пагроза, ёсць забойства польскага салдата. І как бы, ну, вы там, конечно, чакаеце, можа, кітайскіх тавараў, але ў нас ёсць свае інтарэсы. Ці гэта не так працуе? Так і не так. Канешне, Варшава афіцыйна цікавіць, што там скажуць у Берліне, асабліва ў Берліне, але яны падтрымаюць такое рашэнне, тому што з пункту гледжання еўрапейскага звязу гандаль з Кітаем ідзе перадусім морам, акіянамі, так? Гэта толькі 5 ці 6% гандлю ідзе праз Беларусь чыгункай. Праўда, ёсць віды тавараў, дзе гэты адсотак большы, але ўсё ж такі гэта прыблізна не мае крытычнага значення. Таму, ну, калі будзе такое рашэнне, то гэта тое, што Сікорскі сказаў, гэта будзе суверэннае рашэнне Варшавы, але калі б не падтрымка, немагчым... Ну, яны будуць шукаць падтрымкі, канешне, у Берліне, асабліва і у Еўракамісіі, але я ўсё ж такі не думаю, ну, Еўракамісія пакуль што падтрымлівае ўсе крокі польскага боку, і папярэдняй улады, і сённяшняй улады, нават тады, калі яны былі ну, не вельмі згоднымі з еўрапейскім правам, так сказаць. Я пра пушбекі кажу на мяжы, пра нейкія іншыя рэчы. Таму я тут нейкіх праблемаў не чакаю. З пункту гледжання Беларусі гэта асабліва важна, таму што, ну, для Беларусі гэта транзіт ён ёсць, або яго няма. А з пункту гледжання асабліва еўразвязу як нейкага арганізму, ну, тут ёсць іншыя шляхі проста для гандлю з Кітаем.
Другі бок гэтага магчымага закрыцця мяжы, вось ад нашага гледача пад нікам Максім пытанне: наколькі верагодна закрыццё польскай мяжы для простых беларусаў? Ці бачыце вы такі сцэнар і ў якой перспектыве? Бачу, але гэта будзе наступны крок. Я думаю, я ведаю тое, што, канешне, ёсць і дыскусіі пра закрыццё мяжы ўвогуле. Пра гэта была дыскусія якраз у 23-м годзе, каб закрыць увогуле мяжу з Беларусю. Але я не думаю, што калі будзе рашэнне пра закрыццё мяжы для тавараў, гэта не будзе азначаць пакуль што закрыцця для грамадзян ці канешне, перадусім з гуманітарных прычын. Але я думаю, што калі мы пойдзем калі гэта эскаляцыя будзе далей, то і такое рашэнне магчымае. У дальнейшай перспектыве, канешне. То есть это калі нічога не зрушыцца ні ў пытаннях нелегальнай эміграцыі, ні ў пытаннях вызвалення пачобута, я ўжо не кажу нават пра выдачу этого забойца. Або нават калі сітуацыя яшчэ пагоршыцца, напрыклад, калі будзе яшчэ горш, так, напрыклад. Там кажуць, калі, напрыклад, здзейсніцца гэты сцэнар, пра які кажуць нейкія прадстаўнікі беларускай апазіцыі, напрыклад, Павел Латушка, пра тое, што там, гатовляцца нейкія там сірыйцы ці палестінцы з баявым досведам, каб іх тут на мяжу даставіць беларускімі ці расійскімі службамі. Калі нейкі такі сцэнар пойдзе, то тады, канешне, гэта рашэнне будзе прынята проста у лічаныя дні. Міхал, але ці не думаеш ты, што ўсё ж таки нават, калі сыходзяць нават з пытанняў там нацыянальнай бяспекі, что там нейкія там тэрарысты, агентура праз мяжу, там ці яшчэ што-нибудь там кашелькам там ці прыбліжаным Лукашэнкі там не даць магчымасць праязджаць праз мяжу, што акурат таки па іх это асабліва і не ударыць. Тбілісі, Турцыя, Венгрыя і далей табе ўся Еўропа адкрыта. Канешне, не ударыць, таму што калі ў цябе ёсць грошы, ты можаш што заўгодна зрабіць, так, калі немагчыма сёння ізаляваць поўнасцю Беларусі, так, таму што заўсёды ёсць магчымасць праз Маскву і Ерэван, напрыклад, ці Грузію, ці Турэччыну, ці іншыя краіны заехаць, канешне, але тады ўсё ж такі кантроль пасілены, ён як бы лягчэй працаваць тады і спецслужбам, таму папросту хаця бы таму, што людзей менш будзе прыязджаць, так? І гэта таксама мае сваё значэнне, калі мы кажам пра бяспеку, пра тое, што ты кажаш пра агентуру, іншыя справы бяспекі, так? Умоўна кажучы, нават калі мы кажам там праблема з атрыманнем візы, ляціць які-нибудь умоўны агент у Турцыю, там ідзе ў венгерскую амбасаду, атрымлівае венгерскі шенген, садзіцца ў самалёт і ляціць умоўна да Берліна. Калі у яго заданне звязанае з польскай тэрыторыяй, з Берліна сабе ціхонечка прыехаў, можна і кантролю нават ніякага не мець. Так, але тады ты будзеш лічыць такіх людзей у сотнях, а не ў тысячах, так? Такіх людзей, якія праязджаюць праз мяжу між Беларусю і Еўрапейскім звязам, незалежна ад таго, куды, як яны патрапляць до ЕС. Аргумент з бяспекі, ён таксама актыўна спрыняецца ў міністэрствах по Польшчы. Но я гэта ўсё не просто так дзеля того, каб настрашыць усіх нас казаў, а пра тое, што сённяшняя сітуацыя з забаронай прыязджаць на беларусам на машынах беларускіх нумарах, якія ўжо працуе у Латвіі, адкладзена, але прынята ў Літве, у Эстоніі таксама нібыта, хаця там дата пока не названая, калі пачне працаваць. І чакаюць, што Польшча скажа з гэтай нагоды, бо нібыта размова ідзе пра тое, што усе гэтыя краіны, якія уздоўж беларускай мяжы, яны павінны дзейнічаць супольна. Чаго чакаць? Павінны. Я так разумею, што Польшча пакуль чакае на рэакцыю афіцыйнага Менску на нашыя умовы, гэтыя пачобут, мяжа і выдача, так? Цяпер якось так не комільфо рабіць нейкія агрэсіўныя крокі супраць рэжыму,
Таму што ну мы чакаем тыпу на якісь там жэст, на нейкі там жэст добрай волі. Але калі нічога такога не адбудзецца, то я думаю, што Польшча прыяднаецца да гэтых крокаў нашых балтыйскіх суседзяў і альянтаў. Які ў дадзеным выпадку крок добрай волі можа быць? Наколькі ну, мы в прынцыпе асабіста не размаўлялі з ім, але ведаем ад сваякоў, ад сяброў, ад так людзей, якія маюць да дачынення, што Анджэй Пачобут прашэнне аб памілаванні пісаць не будзе. Так. Вот такая яго пазіцыя. І якога крока мы чакаць можам? Што яго у багажнік машыны запхнуць, прывязуць на польскую мяжу і выкінуць на нейтральнай паласе? Ну, такога не было, але былі вельмі падобныя прыклады. Так? Ужо былі прыклады, калі Лукашенко мілаваў людзей, якія не пісалі яму гэтых праханняў ці нейкіх там лістаў. Так? Магчыма, не цяпер, але пасля 10-го года, наколькі не памыляюцца, такія прыклады былі. Былі прыклады, калі спецслужбы завазілі чалавека на мяжу і да пабачення. Так? Усё магчыма. Гэта палітычнае рашэнне. Калі Лукашенко прыняе рашэнне, што Пачобута ўсё ж такі незалежна ад коштаў трэба аддаць, вызваліць і пазбыцца праблемы, так, то ён гэта зрабіць. Нават калі Анджэй Пачобут не будзе прасіць, не будзе фармальна яго пра гэта прасіць. І што далей? Тады якога, ну, как бы, не тое, што можа... Хаця і стаўленне таксама да беларусаў, якія знаходзяцца ў Польшчы, чакаць. Вот у адпаведнасці мы закрыліся ад гэтых, каб там ніхто... Это там адно, а тыя, которые ўжо тут, гэта іншая сітуацыя, ці агулам сітуацыя будзе і стаўленне пагаршацца? І з легалізацыяй, і ў адносінах, і ва ўсім астатнім. Ну, я баюся, што яно будзе пагаршацца. Пасля 22-го року году гэта ўжо адбываецца, так, практычна. Значыць, пасля пратэстаў 20-го года стаўленне палякаў да беларусаў паляпшылася. Гэта ва ўсіх сацапытаваннях мы гэта глядзелі, бачылі. Пасля 22-го году, калі Лукашенко дапамог Пуціну ў агрэсіі супраць Украіны, яно пачала пагаршацца. І ці гэта адбіваецца пакуль на палітыцы дзяржавы, не так, як у Літве, напэўна, але ўсё ж такі гэта пачынае адбівацца таксама, ну, перадусім рыторыцы у нашых чыноўнікаў, але на практыцы, ну, гэта, напэўна, трэба запытаць перадусім беларускую дыяспору ў Польшчы. Я не думаю, што гэта будуць нейкія рэвалюцыйныя змены ўсё ж такі, нават калі там мы загаворым пра закрыццё мяжы ці нешта такое. Тыя, хто ўжо прыехаў і хто легалізаваўся, ну, тут што можна тэарэтычна супраць ім зрабіць? Нічога не зробіш. Ну, правда, можна тым, хто, как бы так, легалізуецца ў гэты момант, ці там працягвае там нейкую легалізацыю, ну, то есть вот скончылася карта пабыту, новую абнаўляеш, і можна ускладніць ці там што-небудзь яшчэ такое. Ну, тэарэтычна так, але ўсё ж такі ў Польшчы да сённяшняга дня гэтыя умовы легалізацыі ўсё ж такі больш ліберальныя, чым гэта адназначна. Так, у бальшинстве іншых краінаў Еўразвязу, нават калі ты з Літвой, напрыклад, параўнанні робіш, так? Значыць, нават калі будуць нейкія ўскладнення, то так ці інакш гэта будзе прасцей. Магчыма, гэта ўсё ж такі будзе надалей прасцей зрабіць, ніж у іншых краінах. Калі... Тут ведаеш, калі гэта трэба сказаць, што з пункту гледжання Польшчы у нас ёсць нейкія такія ў сярэдзіне така думка пра тое, што трэба дапамагаць тым, супраць якіх ёсць нейкія там пераслед, асабліва калі мы кажам пра суседзяў. І тут гэтага не спыніць, гэта будзе заўсёды. Нават калі будуць там нейкія ўскладнення, пунктовыя ўскладнення, то ўсё ж такі гэты
міф пра паляка, які дапамагае тым, каго пераследуюць, таму што нам калісьці дапамагалі, ён все ж таки будзе актыўны, ён будзе тут, яго не трэба падтрымліваць гэты міф, расціць яго, хай ён расце, так, канешне. І это асабліва стасуецца, я думаю, беларусаў, мяне так здаецца. Просто каб не было такога стаўлення, я так гляжу просто па іншых, можа быць, краінах, не будем там конкретно тыкаць пальцам, але што ёсць такое стаўленне, маўляў, хто конкретно перад кім у каго была пагроза, хто сапраўды пераследуецца, той ужо выехаў. А маўляў, тут ужо вот не трэба глядзець там на тых, хто там застаўся, трэба там закрываць мяжу і гэтак далей, бо ўсё. Але ведаеш, гэты аргумент таксама працуе, таму што калі дойдзе до закрыцця мяжы увогуле, так, нават для грамадзян, то тады гэты аргумент, што у вас былі 4 рокі, 4 гады, каб з'ехаць, ён будзе ўжывацца. Таму што гэта, з аднаго боку, гэта так. Гэта так ёсць, што пераслед пачаўся, такі сістэмны пераслед пачаўся, сімвалічна, скажам, у жніўні 20-го года, так? Так, але выбачай, нават усе прызнаюць, што на пратэсты у той ці іншай форме, хто больш актыўна, хто менш актыўна, але бралі ўдзел некалькі мільёнаў чалавек. І рэпрэсаваць іх у адзін момант, нават цягам года-двух, немагчыма. Пакуль там вот все да некага даходзяць рукі, і хтосьці сёння яшчэ там жыве, заціхарыўся, ціхонька сядзіць, але ў 20-м годзе ён праявіў сябе, і гэта патэнцыйная ахвяра лукашызму. Канешне, з гэтым я згодны, але адно, што ёсць, а другое, што кажуць палітыкі часам, так, якія аргументы стасуюцца для таго, каб патлумачыць дзеянні дзяржавы. Гэта будзе апошні магчымы крок. Закрыццё мяжы для грамадзян, гэта будзе апошні магчымы крок, але ён магчымы. Таму што гэты шлях до эскалацыі, ён мае некалькі ступенькаў, так, і я думаю, што пагаворым пра гэта, калі да гэтага дойдзе, а магчыма не дойдзе. Будзем спадзявацца, што не дойдзе все ж такі. Так, будзем спадзявацца, безумоўна, але аргумент пра тое, што такім чынам вы адштурхоўваеце беларусаў ад захада, то есть вот еўра нейкія пазітыўныя эмоцыі заканчваюцца, і тады хочаш не хочаш, а паварачваешся ў бок Расіі, умоўна кажучы, бо і магчымасць зарабіць, і магчымасць там вучыцца, і ўсё такое. Тут ты спадзяваўся тут, а калі ад цябе закрыліся, вот это улічваецца ці не? Ці гэта не бярэцца? Улічваецца, але ўсё ж менш і менш, таму што калі аргумент бяспекі ўсё больш і больш важлівы, і ўсё больш і больш прысутні, калі прыймаюцца рашэння, так? І пасля 22-го року, пасля 22-го году ён асабліва ёсць на месцы заўсёды. І, канешне, гэта аргумент, які стасуецца ўсіх відаў санкцыяў, практычна ўсіх відаў санкцыяў, так, яны адбіваюцца на народзе, яны адбіваюцца на людзях. Лукашенко жыў і жыве так, як жыў да 20-го года. Магчыма, там, ён больш баіцца і так далей, але ён жыве так, як жыў. Значыць, гэты аргумент стасуецца і калі стасаваўся, і калі закрывалі, там, не ведаю, пералёты, напрыклад, так, з Варшавы да Менску пасля гісторыі з Пратасевічам. Ён стасаваўся ўсіх там эмбарга, эканамічных эмбарга і так далей. Ён будзе стасавацца, канешне, мяжы, але калі дойдзе да такого рашэння, то знайдуцца аргументы і контраргументы. Вот, дарэчы, прывітанне табе ад нашага агульнага знаёмага блогера Дарогі. Дзякуй, прывітанне яму. Ён пытаецца, от выставілі умову, адна з умоў пачобут, пра якога мы не адзін раз узгадалі, і вядома, што как бы пачобут не хоча пісаць прашэнне аб памілаванні. Раней была інфармацыя пра тое, што праз Васкрэсенскага рэжым прапаноўваў пачобуту вызвалення ўзамен на рашэнне аб прашэнне аб памілаванні. Ці можа рэжым выкруціцца зараз, маўляў, пачобут сам не хоча,
Ну, Што мы можам зрабіць? Яны то і кажуць, што пачобут не хоча, і мы не можам нічога зрабіць. Але гэта не залежыць ад таго, ці ён хоча, ці не хоча. Гэта залежыць ад палітычнай волі Лукашенка. Так, праз Васкрасенскага былі такія... Перадусім гэта былі без пасярэднікаў размовы. Нашыя дыпламаты, яны ёсць у Менску, і беларускія дыпламаты ёсць у Варшаве. Кантакт ён ёсць. Васкрасенскі ў сваёй кнігі пісаў пра тое, што ён там нібыта сам прапанаваў усім там свой вялікі план, як дайсці да нармальных зносінаў Беларусі, афіцыйнай Беларусі і Польшчы, але я думаю, што гэта было далеко не так. Як ён піша, ну, так як я сказаў, калі Лукашенко захоча, ён можа сёння падпісаць памілаванне пачобута без всякіх там бумажак. Бумажкі, паперкі патрэбныя дэмакратычным уладам, каб паказаць, што яны зрабілі так па працэдурам, так, усё па працэдурам. А як мы ведаем, у Беларусі інакда не да законаў, і значыць там, дзе будзе такая палітычная воля, тады Лукашенко можа гэта зрабіць без нічога іншага. І працяг гэтага пытання дарогі. Калі Лукашенко выканае 3 польскія умовы, то што далей? Ці можа польскі бок пачаць супрацу з Лукашенкам паводле прынцыпу у Кітаі нашмат горшая сітуацыя з правамі чалавека, але ж мы супрацоўнічаем? Ну, што мы можам зрабіць? Мы можам, напрыклад, адчыніць тыя пункты, памежныя пункты, якія мы зачынялі і пачалі зачыняць już і пасля 21 года, таму што мы пачалі зачыняць іх пасля пачатку гэтай міграцыйнай крызы, і потым пасля вайны, пасля пачатку ўторгнення расійскага ва ўкраіну. Мы можам гэта адчыніць. Там, дзе стасуюцца еўрапейскія санкцыі, там мы іх спыніць не можам, таму што гэта рашэнне будзе ўсіх дзяржаваў-членаў. Але, тое, што немагчымае, гэта нейкія там сістэмная супраца з Беларусю, як будто не было ні вайны, ні пераследу, ні ўсяго такога. Магчымыя пунктовыя крокі на сустрэчу з Беларусю, але я думаю, што тут ключ таксама ляжыць нават не толькі і не перадусім, думаю, у Менску, каб гэта было магчымае, а ў Маскве, таму што праз тое, што Лукашенко залежыць, магчыма, не поўнасцю, але ў вялікай ступені ад Масквы. Я думаю, што не выпадкова, калі Сікорскі пачаў казаць пра магчымасць закрыцця мяжы, міністр Алейнік паехаў да Масквы і сустракаўся з Лаўровым, і яны на прэс-канферэнцыі шмат гаварылі пра сітуацыю на польска-беларускай мяжы. Калі яны гэта казалі на канферэнцыі, гэта значыць, што яны пра гэта размаўлялі дастаткова доўга падчас гэтай сустрэчы. А значыць, тут усё адбываецца нават не у зносінах Варшава-Менск, а ў такім трыкутніку, або нават больш. Тут ёсць і Масква, дзе не як там, тут ёсць і Пекін, магчыма, тут ёсць яшчэ іншыя сталіцы. Яшчэ одно пытанне ад Максіма. Візавы скандал у Польшчы, калі ён можа скончыцца, і ці будзе беларусам прасцей атрымаць візы? Ці гэта не звязаныя рэчы? Яны звязаныя, таму што тое, што новая ўлада зачыніла гэтую праграму Poland Business Harbor. Гэта было звязана якраз са скандалам. Пракуратура працуюць пакуль гэтыя спецкамісіі ў парламенце польскім. Чакаем результатаў гэтай працы. Пакуль што, гэта была адна з галоўных тэмаў выбарчай кампаніі ў 23-м годзе. І гэта будзе выкарыстоўвацца далей у палітыцы, так? Улада будзе казаць пра сённяшнюю апазіцыю, будзе напамінаць пра гэты скандал, таму што ён вельмі пашкодзіў шансам права і справядлівасці на перамогу на выбарах 23-го года. А чы будзе прасцей беларусам зрабіць візу, я не думаю, што пакуль будзе прасцей. Праўда, Міністэрства замежных справаў кажа, што яны працуюць над нейкім новым падыходам, які прыйдзе на змену гэтай праграме Poland Business Harbor, але ўжо прайшло. А калі не толькі гэтая праграма размова ідзе, а там, скажем, пра звычайных беларусаў, якую звычайную візу атрымаць, ці там, скажем,
тым подлеткам, дзецям, якія паступілі у польскія там ліцэі, універсітэты. Я ведаю, што шмат пытанняў зараз атрымаць нават ужо ты маеш дакумент, што ты прыняты ў ліцэй, а на візу падасца не можаш. Я не чуў пра нейкія працы, каб упрасціць магчымасці падачы на візы ці ўзагалі атрымліваць візу для беларусаў. Я не чуў пра такое. Магчыма, гэта праходзіць, я папросту не гатовы адказаць станоўча на такое пытанне. Хацелася б яшчэ санкцыі закрануць. Я ведаю, што санкцыйнымі пытаннямі і абыхода санкцый ты займаешся даўно. Цікавішся гэтымі тэмамі. Ну, правда, гэта так Беларусі не тычыла, хаця... Праз Беларусь таксама ішло, да. Так. Нават кнігу напісаў Міхал з гэтай нагоды, там, правда, пра іншыя шляхі, іншыя краіны, але ўсё адно і праз беларускі шлях таксама. І тады мы карысталі таксама і з працы беларускіх калегаў, таму што беларускія навіны пісалі пра гэты беларускі шлях, і таксама нешта было ў кнізе «Беларускі Донбас» Кацерыны Андрэевай і Ігоря Ілляша, да. Ну, Еўрарадыё таксама закранала гэтую тэму, нават выступаў у нас экспертам Міхал з гэтай нагоды, але гэта, можна сказаць, тыя часы. Сёння ось сітуацыя з санкцыямі, ось апошні пакет, такія вялікая колькасць тавараў забароненых для там ввоза-вывазу і ўсе астатнія там спробы не толькі каб тавары падвойнага прызначэння траплялі ў Беларусі, ў Расію, але і абыход санкцый спрацоўвае, не? Вот як табе бачыцца сітуацыя? Пакуль рана сказаць. Ну, як бы ідэя затым была такая ж, каб супраць Беларусі былі уведзеныя ўсе тыя санкцыі, якія працуюць супраць Расіі. Таму што пакуль гэта адзіны арганізм з пункту гледжання гандлю, так, ёсць гэты таможенны саюз і так далей, і гэтак далей, то лагічным было бы, каб гэта працавала, каб Беларусь каб немагчыма было выкарыстоўваць Беларусь для абыходу санкцый і падачы тавараў да Расіі. Гэта была галоўная ідэя. Ці гэта будзе працаваць? Я думаю, што калі будзе зноў ж такі палітычная воля ў Польшчы, ў Літве і ў Латвіі, то гэта будзе працаваць. Ці гэта працуе, пакуль рана сказаць, таму што мы толькі што прынялі гэтыя санкцыі, так, у чэрвені. Наколькі унутры вот самі польскае грамадства, польскі бізнес, там тыя ж самыя фермеры польскія рэагуюць на эту сітуацыю, это ж такі удар па іх? Удар, але калі мы кажам пра удзел гандлю з Беларусю у агульным гандлю Польшчы, то ён дастаткова, то ён не настолькі вялікі, каб можна было казаць пра нейкія сістэмныя праблемы для польскіх виробнікаў ці для польскіх фермераў. Нават, што цікава, напрыклад, адзін з лідараў пратэстаў на мяжы з Украінай, якія там блакавалі некалькі месяцаў гандаль з Украінай, ці прабавалі блакаваць гэты гандаль, сказаў, што ён супраць блакады мяжы з Беларусю. Магчыма, таму, што ён мае сваю кампанію, якая перавозіць тавары з Беларусі да Польшчы і з Польшчы да Беларусі, а па крайняй меры калісьці у яго была такая кампанія. Але, ну, каб былі нейкія там вялікія пратэсты супраць санкцый, супраць Беларусі ці супраць блакады мяжы, я не чакаю такога. Ввогуле, як ты думаеш, вот, да прыкладу, сітуацыя з Паўлам Латушкам, якога вот зараз польскія праваахоўныя органы завялі крымінальную справу, і ён праходзіць пацярпелым, што нібыта тут на яго замах рыхтаваўся, забіць хацелі. Вот ці дасць гэта зразумець польскаму грамадству, што сапраўды тыя рэжымы нават гатовыя тут, на тэрыторыі Польшчы, апанентаў забіваць, што ўсё ж такі атрымліваецца, ну, тыя беларусы і Лукашенко, гэта розныя рэчы, не раўно. Ну, канешне, пра тое, што беларускі рэжым умее забіваць сваіх апанентаў, мы ўжо ведаем гадоў 25, да? Пра тое, што ён мае планы ці размаўляе пра магчымасць забіваць людзей за мяжой, мы таксама ўжо ведаем некалькі гадоў пасля таго, як, ну, там былі
нейкія праслушкі, правда, нейкай сустрэчы ў КДБ апрылюдненыя. Мы пра гэта таксама ведаем. Пакуль што, праўда, мы не ведаем пра факты забіцця апанента Лукашенка за мяжой. Ну, калі не казаць пра Павла Шарамета, але там... Ну, там пакуль яшчэ... Там пакуль яшчэ не ведаем, і я не думаю, што там ёсць беларускі рэжымны след у гэтым забойстве, хаця ўсё магчыма, канешне. Ну, такіх фактаў пакуль няма, але тое, што яны здольныя да такога, я думаю, што ну, гэта пытанне таксама таго, ці яны падумаюць, што гэта не зашкодзіць іх інтарэсам у замежнай палітыцы, так? Таму што калі ты гатовы забіць чалавека ў краіне, то якая разніца, ці ты яго заб'еш за мяжой? Толькі такая, што можа быць рэакцыя гэтай дзяржавы, так? А ментальна яны гатовыя. На завяршэнне ўсё ж таки вот да таго, наколькі магчыма змяніць стаўленне, падыходы, пазіцыю. Зараз усе сілы там дэмакратычных сілаў, там пачынаючы з Ціханаўскай, офіса і працягваючы пераходным кабінетам, НАО, там каардынацыйная рада, але спрабуюць давесці сваім партнёрам, заходнім палітыкам, найперш Польшчы, Літвы, Латвіі, што ўсё ж таки трэба, можа быць, неяк вот па-іншаму успрымаць ці трактаваць гэты вось пакет санкцыйны, што не так вот закрывацца трэба. У сённяшніх умовах, на фоне вайны, на фоне узмацнення пагрозы нацыянальнай бяспекі, атрымаецца давесці сваю аргументацыю? Ну, яны гэтыя аргументы стасуюць даўно, і гэтыя аргументы спрымаюцца як такія, якія існуюць, якія маюць права на жыццё. Але я не думаю, што так, як ты сказаў, на фоне вайны аргументам нумар адзін робіцца бяспека, і ўсе тэмы і аргументы па бяспецы. Таму прыярытэтам з'яўляецца бяспека, і калі дойдзе да рашэння, то гэтыя аргументы, гуманітарныя аргументы будуць на другім плане. Значит, і магчыма сапраўды вот такая ситуация, потому что шмат прэтэнзій выказваюцца, что ну вот вы ж только что говорили, там Ціханаўская только что сустракалася там с лідарамі умоўна Латвіі, а праз некалькі дзён яны взяли і вот такія санкцыі увялі. Як это так можа быць? То есть такое магчыма сапраўды, что вот сёння умоўна кажучы, там Латушка сустракаецца с Сікорскім, а там Ціханаўская сустракаецца там з Дудам, с Наўседам, там яшчэ з кем-небудзь, а на заўтра яны кажуць, што ну ведаеце, але мы тут вам учора сказалі вот так, а сёння падумалі, нацыянальныя нашы інтарэсы патрабуюць, каб мы зрабілі так. Ну гэта магчыма, таму што тут маем класічны канфлікт каштоўнасцяў. Ёсць каштоўнасць бяспека, ёсць каштоўнасць гуманітарныя пытанні, ці права чалавека, ці дапамога ахвярам пераследу. Калі можна іх паставіць, калі гэтыя дзве каштоўнасці не супрацьстаяць, то гэта як бы супер, так? Мы не маем праблемаў у працэсе прыняцця рашэнняў. Але калі яны супраць сябе стаяць, ну тут трэба прыняць нейкія рашэнні, трэба нейкі баланс знайсці. І гэты баланс, тим больше будзе вайны, тим больше будзе пра вайну, тим больш вялікая будзе пагроза з боку асабліва Расіі, тым гэты баланс будзе ісці пастаянна ўсё больш і больш у сторону бяспекі, і тым менш і менш будуць улічвацца аргументы гуманітарныя ці праваабарончыя аргументы. Незалежна ад таго, канешне, беларуская апазіцыя вельмі актыўна, асабліва ў Польшчы, працуе над тым, каб нашыя ўлады не забывалі пра гуманітарныя аргументы, пра тое, што там ёсць людзі, якіх можуць пасадзіць кожнага дня, так? І яны працуюць, і гэта працуе, час ад часу гэта працуе, час ад часу яны
нейкія там карэгавалі свае рашэнні, так, па легалізацыі, па нейкіх іншых рэчах. Але гэта, ну, магчыма, гэта да часу. Магчыма, гэта да таго часу, калі гэты баланс бяспека, гуманітарнае пытанне перайдзе на сторону бяспекі у такім настолькі моцна, што проста будзе ўжо не да гэтых гуманітарных пытанняў. На жаль, гэта магчымае, таму што, ну, дынаміка падзеяў можа быць такая, што да таго і дойдзе. А якія ў цябе прагнозы? Вот, я маю на увазе дынаміка падзеяў, вот, калі браць вайну, чаго чакаць? Вот такі, што кажа твой аналіз? Ну, шмат залежыць, канешне, ад выбараў у Штатах. Шмат залежыць ад выбараў у Штатах, і ўсе чакаюць гэтых выбараў, і ўсе пра гэта кажуць, што яны чакаюць на гэтых выбараў. І украінцы так кажуць, і нават Пуцін гэта сказаў. Практычна прама, так? І, ну, і канешне, гэта будзе залежыць ад таго, якія будуць рашэнні, якія будуць, па-першае, кадравыя рашэнні ў новай адміністрацыі або Трампа, або Харріс, і якія будуць дальнейшыя дзеянні гэтай новай адміністрацыі. Я думаю, што калі мы сустрэнемся, магчыма, на пачатку 25-го году, тады зможам неяк прагназаваць, таму што гэта, ну, мы ўваходзім у такі не вельмі трудны перыяд, так, часу, калі вельмі цяжка спрагназаваць, таму што мы проста не ведаем базавага знання мы не маем, так, базавых ведаў, хто будзе прэзідэнтам США, якая будзе яго палітыка і хто будзе ў яго атачэнні. Вот шмат размоваў, ну, каментары часам бываюць такія, што вот нам, беларусам, там ці ввогуле там у нашым рэгіёне да амерыканскіх выбараў, хто там стане прэзідэнтам, гэта далёка, нас это не тычыцца. Ўсё-такі тычыцца? Гэта тычыцца вельмі канкрэтна. Гэта тычыцца таму, што ад гэтага шмат залежыць для перспектывы вайны, для перспектывы сітуацыі ў самой Расіі, і я думаю, што всем зразумела, што тое, што будзе далей з Беларусю, залежыць ад таго, што адбываецца ў Маскве, і магчыма нават не толькі ў Маскве, сколькі ў Крамлі. А тое, што адбываецца ў Крамлі, залежыць ад лёсаў вайны, ад таго, колькі падтрымкі для Ўкраіны, ад таго, хто будзе прыняць рашэнні на захадзе па падтрымцы для Ўкраіны і так далей, і так далей. А тое залежыць пряма ад рэзультатаў выбараў у Штатах. Таму, ну, геаграфічна, канешне, нейкая там Пенсільванія вельмі далёка ад нас, але фактычна тое, хто пераможа, магчыма, якраз у Пенсільваніі, ад таго залежыць тое, дзе мы будзем, на якім месцы будзе Польшча ў 26-м годзе, Беларусі, Украіна і ўсе іншыя краіны рэгіёну. Дзякуй вялікі. Ну, вось такі аналіз падзеяў ад нашага госця Міхала Патоцкага. Так што сачыце за навінамі, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё. Спадзяюся, што Міхал будзе часцей да нас заходзіць у госці. Так усміхнуўся. З радасцю. З радасцю усміхнуўся. Ну, ловім на слове. Дзякуй вялікі, Міхал. Слухайце, глядзіце. Жыве Беларусь.